Што за рэвалюцыю плануе Лукашенка? Якія таямніцы хавае ягоная касманаўтка? І якога незвычайнага партнёра знайшлі беларускія ўлады? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенка задумаў рэвалюцыю. Сёння ён сабраў вялікую нараду аб развіцці вёскі і сельскай гаспадаркі. Ён пахваліўся, што Беларусь цалкам сябе забяспечвае харчаваннем і ўваходзіць у топ сусветных рэйтынгаў па экспарце мяса і малочных прадуктаў. Прычым, па словах Лукашэнкі, ва ўсім астатнім свеце сітуацыя з харчаваннем катастрафічная. І з ростам насельніцтва зямлі гэтая праблема нібыта будзе толькі пагаршацца. Таму аграрыям Лукашенка даручыў здзейсніць рэвалюцыю ў сваёй сферы. Мы должны произвести революцию в аграрном машиностроении и сельском хозяйстве. Но не забывайте, что прежде чем делать революцию, нам надо добиться нормального качества техники сельскохозяйственной, которая работает на полях, чтобы она была не хуже импортной. Об этом мы на прошлом совещании с промышленниками говорили. Але як бы лукашэнкаўцы не марылі аб прарывах у аграрнай галіне, рэчаіснасць застаецца хмарнай. Адсутнасць дысцыпліны, нежаданне моладзі ехаць працаваць у вёску, кепскі стан трактароў і камбайнаў, падзеж жывёлы, а таксама прыпіскі чыноўнікаў сталі бичом. Что мы имеем в этом году? Низкую готовность техники контролеры фиксируют практически в каждом третьем проверенном хозяйстве. В 70 из 225 проверенных. Положение дел скрывается искажением оперативной отчетности. Сами сельчане, обычные механизаторы, говорят между собой, что цифры сильно накручены. Мол, еще перед началом посевной процент готовности еле дотягивал до 80, был меньше. У выніку Лукашенко быў вымушаны прызнаць, што мінулы год быў правальным. Аграрыі не дабралі мільён тонн зерня і дзясяткі тысяч тонн гародніны ды льнянога валакна. Па словах Лукашэнкі, гаспадаркі сталі ўносіць менш угнаенняў і саджаць пшаніцу на непрыдатных для гэтага землях, не кажучы ўжо аб прыславутых камнях на палях. У такіх умовах аграрыям і чыноўнікам было даручана заняцца разумнай сельскай гаспадаркай, будаваць сучасныя малочна-таварныя і свінакомплексы, развіваць тэхналогіі і рыхтаваць вузкіх спецыялістаў, але рабіць для гэтага, падобна, дзяржава нічога не збіраецца. А если кто-то из губернаторов рассчитывает закрыть свои потребности импортной, то от этих фантазий рекомендую отказаться. От слова совсем. Недавно это мы детально обсуждали на совещании по промышленности. И не надо говорить, что импортное лучше, чем наше, особенно сегодня. Таксама Лукашенко прыдумаў лайфхак, які, на яго думку, павінен прымусіць працаваць чыноўнікаў больш эфектыўна. Маўляў, няма вынікаў у тваім калгасе, тады атрымлівай мінімальны заробак. Ці магчыма дасягнуць чагосьці такімі метадамі, пытанне спрэчнае. Таксама аграрыю папужалі турмой за нізкую загрузку мясакамбінатаў і працу праз пасярэднікаў. Карацей, Лукашенко зноў зрабіў выгляд, што ён першы дзень ва ўладзе і што ўвесь, як ён кажа, бардак утварыўся не пры ягоным асабістым удзеле. Праблемы жестачайша даручылі выправіць за гэты год. Якія таямніцы хавае першая беларуская касманаўтка? Пасля вяртання з МКС Марына Васілеўская паспела атрымаць зорку Героя Беларусі, з'ездзіць з Лукашэнкам да Пуціна і раздаць мноства інтэрв'ю. У Беларусі ёй збіраюцца ставіць помнік, а прапаганда расказвае пра ідэальную біяграфію дзяўчыны. Але некаторыя факты старанна хаваюцца і замоўчваюцца. З дапамогай арганізацыі былых сілавікоў Белпол удалося даведацца, што на таце касманаўткі Віталій Фёдаравічы была судзімасць за ухіленне ад аліментаў, а на маці Ірыну Віктараўну таксама заводзілі крыміналку за тое, што нібыта яна выкарыстала службовыя паўнамоцтвы і завалодала грашыма прадпрыемства, дзе калісьці працавала. Але ў выніку справу спынілі праз адсутнасць складу злачынства. Галоўны прабел, якому не змагла даць рады прапаганда, гэта 9 гадоў жыцця Васілеўскай пасля заканчэння школы і да прыходу на працу ў Белаве, дзе атрымала вышэйшую адукацыю новаспечаная касманаўтка і на каго наогул
пакінуў яна вучылішча, застаецца адкрытым пытаннем. Але журналісты партала «Зеркала» звярнуліся ў школу, дзе калісьці вучылася Васілеўская, а таксама ў Міністэрства адукацыі. Там ім сказалі, што касманаўтка скончыла нейкую прыватную ВНУ. Тады журналісты ўзяліся абзвоніваць і гэтыя навучальныя установы. У 7 з 8 ім адказалі, што гераіні Беларусі сярод іх студэнтаў ніколі не было. 8-мы прыватны універсітэт са спісу Мінадукацыі аказаўся ў стадыі ліквідацыі. Гэта Мінскі інавацыйны універсітэт, які закрылі 2 гады таму. Журналісты знайшлі загад, датаваны 12-м годам, пра залічэнне студэнтаў-завочнікаў. Пад нумарам 18 на спецыяльнасці інфармацыйны менеджмент факультэта эканомікі. Там стаіць Васілеўская Марына Вітальевна. Але ці скончыла касманаўтка універсітэт, невядома, як і невядома прычына, чаму улады хаваюць, дзе вучылася Васілеўская. Можна толькі выказаць здагадку, што вобраз студэнткі-завочніцы непрэстыжнага універсітэта зусім не вяжацца з уяўленнямі пра чалавека вартага звання Героя Беларусі. Да ўсяго іншага лукашэнкаўцы парушылі свае ж правілы. Сярод патрабаванняў да патэнцыйных беларускіх касманаўтаў раней агучвалася вышэйшая адукацыя па напрамках фізіка, матэматыка, біялогія ці ракетна-касмічная тэхніка. Інфармацыйны менеджмент Васілеўскай, вядома, у гэты спіс не ўваходзіў. Беларусь знайшла новага партнёра ў Афрыцы. Гэта манархія, дзе ў караля 15 жонак. Пасол Беларусі ў Паўднёва-Афрыканскай рэспубліцы Ігар Белы сустрэўся з каралём дзяржавы Эсватіні, якая да 18-го года называлася Свазіленд. Як паведамляе беларуская МЗС, афрыканцы асабліва зацікаўленыя ў сельскагаспадарчых і харчовых тэхналогіях Беларусі. Але тут варта крыху расказаць пра новага партнёра нашай краіны. Эсватіні – гэта апошняя абсалютная монархія на афрыканскім кантыненце. Па плошчы каралеўства ў 2,5 разы меншая за Мінскую вобласць, а жыве ў ім больш за 1 200 000 чалавек. Большая палова жыхароў краіны жыве за рысай беднасці, а таксама у Эсватіні самы высокі ў свеце ўзровень захворвання на СНІД. Палітычная сістэма гэтай дзяржавы можа быць вельмі блізкая новым партнёрам з Беларусі. Ёй амаль 40 гадоў аднаасобна кіруе кароль Масваці III, які жыве ў 13 раскошных рэзідэнцыях. У год монарх і ягоная сям'я трацяць на сябе больш за $30 мільёнаў дзяржбюджэту. Паводле афіцыйнай інфармацыі, у 55-гадовага караля 15 жонак, многіх з якіх ён запрыкмеціў на конкурсах прыгажосці. У краіне дзейнічае пастаяннае ваеннае становішча, а палітычныя партыі знаходзяцца пад забаронай. Падобна, што новым партнёрам лукашэнкаўцы будуць спрабаваць уцюхаць сельскагаспадарчую і медыцынскую тэхніку, як гэта робяць Зімбабве. Але ці атрымаецца супрацоўніцтва дзвюх дыктатур, пакажа толькі час. У Беларусь прывезлі прах хакеіста Константина Кальцова. Пра гэта нашай Ніве расказала яго былая жонка Юлія Михайлова. Па словах жанчыны, прах даставілі ў панядзелак. Цяпер ідзе ўзгадненне месца яго пахавання. Тут нагадаем, што Кальцоў загінуў амаль месяц таму. 19 сакавіка ён выпаў з акна гатэля ў Маямі. Як мяркуюць амерыканскія следчыя, спартсмен здзейсніў самагубства, а яго былая жонка сцвярджала, што ён у момант смерці быў моцна п'яны. Прэзідэнт Польшчы Анджэй Дуда сустрэўся з кіраўніцтвам закрытага саюза палякаў Беларусі Анжалікай Борыс і Марыкам Занеўскім. На гэтай сустрэчы стала вядома, што Борыс ездзіла ў Наваполацкую калонію на спатканне са зняволеным журналістам Андрэем Пачобутам. Яно, як паведамляецца, стала магчымым дзякуючы асабістай згодзе Лукашэнкі. Але калі менавіта Борыс пабывала ў калоніі і бачыла палітвязня, не паведамляецца. Андрэя Пачобута затрымалі ў сакавіку 21 года. Летась яго асудзілі па 2 крымінальных справах да 8 гадоў калоніі. Адразу пасля прысуду Польшча закрыла пагранічны пункт пропуску Баброўнікі і ўвяла абмежаванні на беларускі грузавы транспарт. Можна выказаць меркаванне, што Анжаліка Борыс стала пасярэднікам паміж уладамі Беларусі і Польшчы. Лукашэнкаўцы спрабуюць праз яе паўплываць на Пачобута, каб ён напісаў прашэнне аб памілаванні, пасля чаго яго можна будзе вызваліць і адправіць у Польшчу з разлікам на разблакіроўку граніцы. Вядома, што раней палітвязень прынцыпова адмаўляўся ад супрацоўніцтва з беларускімі ўладамі. Сілавікі затрымалі 2 братоў за тое, што яны сігналілі пратэстоўцам. Губазікаўцы апублікавалі відэа з атрыманымі Артёмам і Ягорам шкарадзёнкамі. Маладых хлопцаў затрымалі, як сцвярджаецца, за тое, што яны ў 20-м годзе падчас пратэстаў ездзілі і віталі людзей гукавымі сігналамі. У Ягора шкарадзёнка таксама нібыта адшукалі недазволеныя каментары ў тэлеграме. Цяпер сілавікі хваляцца, што супраць братоў завялі крымінальныя справы.
Інспекцыя па падатках і зборах анансавала праверку ажно 387 стаматалагічных клінік у Мінску. З іх збіраюцца сфарміраваць асобную чырвоную лігу, якую чакаюць паглыблены аналіз сплаты падаткаў і так званыя аператыўныя мерапрыемствы. З мінулага года улады змагаюцца з прыватнымі стаматалогіямі. На іх думку, там неапраўдана завышаюць кошты на паслугі. Чыноўнікі абяцалі іх зніжэнне, а Мінздароўе ўвяло максімальныя тарыфы на паслугі. Але ў выніку кошты не знізіліся, а прэм'ер Галоўчынка прызнаў, што ніякага эфекту ручное кіраванне не дало. Гродзенская міліцыя правяла цікавы эксперымент. Там праверылі распаўсюджаныя міфы аб прадуктах, пасля якіх нібыта нельга сядаць за стырно. Яны ўзялі квас, кефір, безалкагольнае піва, валяр'янку, а таксама цукеркі і каву з алкаголем. Пасля ўжывання кавы з лікёрам і сталічных цукерак алкатэстар паказваў больш за 2 праміля алкаголю. Аднак ужо праз 10 хвілін паказчык упаў амаль да нуля. Тое ж самае было і пасля прыёму 40 кропель настойкі валяр'яну. Самымі небяспечнымі аказаліся цукеркі-бутэлечкі. Пасля 6 штук алкатэстар паказваў 2,5 прамілі, але ўжо праз 10 хвілін можна было сядаць за стырно. Што ж тычыцца квасу, кефіру і безалкагольнага піва, то іх можна піць абсалютна бяспечна. Вышэй за 0 праміля паказчык быў толькі пасля цёмнага квасу, але з такімі лічбамі можна кіраваць машынай. Кефір і піва-нулёвачка ніяк не ўплываюць на стан кіроўцы. Чым трэба займацца ў любой, нават самай незразумелай сітуацыі? Вучыць беларускую мову. У тык-току з'явілася відэа, на якім маленькі пасажыр самалёта, які ляціць з Егіпта ў Мінск, робіць дамашняе заданне. Перад ім на століку відаць падручнік беларускай мовы. Меркаванні каментатараў раздзяліліся. Хтосьці шкадаваў хлопчыка, а хтосьці замілоўваўся сітуацыяй. Некаторыя ж слушна заўважылі, што за тыя 9 гадзін, якія самалёт знаходзіцца ў паветры, нават гуляць у тэлефоне надакучыць. А так і час пройдзе, і будзе карысць. Вось такія навіны аўторка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.